Жив-був город. Ми вітанні з вами, Аляна Давидова, і некілька хвилин про саме цікаве і, махчима, маловядоме життя наших вьосок і городов. Сьогодні про Іуєм. Невеликий райцентр у Гродінській області, але у їм так шмат культурно-історичних славутостей, мимо яких немахчима пройти, що хопіть і на обласне, то і столичний населений пункт. До того ж, Іує називають городом чотирьох конфесій. Так ось, каб познайомитися з його історії, можна відомий подручник погортати чи в інтернеті почитати, а є можливість вивучити основні факти з біографії, що називається «На місцевості» у допомогу камінне коло історії. Тут його виклали валунами. Вони символізують 14 значних дат з історії Іуя. От першої згадки до надання статусу города, розказує старший науковий супрацовник Музею національних культур Марина Пазняк. Ось він перший валун, перше упоминання об Іуї у 1444 році, що менавіта князь Казимир подарував Іуї Петру Монтегердовичу. Менавіта він, Петр Монтегердович, заснував тут костел святих апостолів Петра і Павла у 1495 році, а в гэтым і говорить другий валун. Далі ідея історичної звістки. Ну і у 1742 годзе Іуя атрымала статус мястэчка. Гэтая інфармацыя размешчана ўжо на наступным валуне. Тут можна даведацца, калі ў Іуі былі пабудаваны храмы, калі пасяліліся татары, былі знішчаны ўсе яўрэі. Дарэчы, прыкладна тут падчас вялікай чыны вайны знаходзіўся ўваход у гета, а недалёка былі яўрэйскія могілкі. Ад іх амаль нічога не засталося. Ёсць на коле гісторыі і іншыя даты. У самым цэнтры таксама мы бачым валун, на якім ёсць звесткі аб тым, што статус горада наша Іуя атрымала у 2000 годзе. Ну, калі паглядзець на гэту нашу экспазіцыю з вышыні, то вот этой сцежкі валуны расположаны наподобе драўлянага кола, якое некалі выкарыстоўвалі ў вазах нашы продкі. І паглядзець, і пазнаёміцца, ў галаве зафіксаваць лішняй інфармацыя не будзе. Пакуль усё. Заўтра ў такі ж час зноўку будзе чакаць Іуем, пазнаёмімся з адзіным у краіне музеем нацыянальных культур. До сустрэчы. Жыў быў горад.